Офісам іх не падтрымліваюць, яны адчыняюць самі зборы, за свае грошы едуць, іграюць, атрымліваюць яны грошы ці не, но яны аб'ядноўваюць усіх нас, дыяспору. Мабыць, усе згодны, што культурны фронт — гэта тое, што аб'ядноўвае Конечно. дыяспору, і гэта вельмі моцная, можна сказаць, гэта у каким-то сэнсе гэта зброя, з якой можна выходзіць і змагацца і перамагаць в том Конечно. ліку рэжым, потому что это по гісторыі бачна было, что былі пісьменнікі, былі музыканты, которые стваралі песні, якія натхнялі наших ваяроў, натхнялі наших людзей на тое ж, як каб яны перамаглі. Вось, і таму пра культурны кластер я, мабыць, усё сказаў. Гэта вельмі важна, і все гэта разумеюць, і робім то, что робім, і за наши ресурсы, не полагаясь на іншых. Калі падтрымаць хтосьці можа, яшчэ некалькі слоў. Праз дзён 10 я ствараю некамерцыйную арганізацыю, называется «Беларус Культур Саппорт». Гэта будзе самі я і іншыя музыкі, якія аб'ядноўваюцца, будзем ствараць і дапамагаць іншым дзеячам культуры. Мы у кааліцыі неабыякавых, і дзякую за увагу. Жыве Беларусь, свабода Жыве. палітвязням. Жыве вечна. Дзякую. Да, Антон Малкин. Да, немножко о кластерной системе. В принципе, система достаточно проста. Это существует какой-то определенный набор проектов, сообществ, диаспор, еще чего-то. Они объединяются в кластеры. От кластеров идет Рада БНК. Выглядит как классическая пирамида. Но наша задача — это взять и перевернуть эту пирамиду с ног на голову. Так. С ног на голову, да. Так вот, в чем, мне казалось, как я заметил, была небольшая ошибка в объявлении. Там было написано, что мы пытаемся создать новую систему управления. Так вот, правильно было бы написать: мы пытаемся создать новую систему самоуправления. Вот и все. Спасибо. Так, дзякую. Ну, что? Миша? Ну да. Здесь что хотелось бы казаць. Ёсць адзін момант, які не агучаны. Гэта мемарандум узаемаадносін. То есть я хотел бы апавесціць, што мы адпрацавалі на працягу болей 2 гадоў так званы мемарандум. Што гэта такое? Калі нехта ўходзіць у коаліцыю, ён робіць тое, што яму па сэрцу, тое, што ён можыць. Ніхто не гаворыць яму, што ён нешта абавязан. Ён абавязан только свайму сэрцу. Але поскольку гэта кластерная сістэма, адно ёсць пытанне. Калі табе падабаецца суседні кластер, ты прымаеш удзел у працы суседняга кластера. Калі табе не падабаецца, ну, не сходзяцца там узгляды, нешта табе не па сэрцу. У публічнай прасторы чальцы кааліцыі не крытыкуюць у негатыўным плане сваіх сяброў. Гэта галоўнае. Гэта не азначае, што не патрэбна крытыкі. Добрая крытыка, яна ўспрымаецца добра. Яна адпавядае таму часу, які ёсць. А крытыка, якая ідзе з негатывам, з тым, што твоя праца нівеліруецца да нуля, гэта забаронена. І каб гэта добра ўсе понимали. Бо вельмі цяжка было з тым, Што і, как говорится, прапаганда зараз на нас навалілася, і структуры, але калі я адпрацаваў і быў аднім з першых, хто падтрымаў праект «Звычайных людзей», а надо сказаць, мы мала аб гэтым гаворылі, то есть мала хто ведае, што звычайныя людзі з'яўляюцца у тым ліку галоўнымі арганізатарамі Беларускай нацыянальнай кааліцыі. Гэты праект мы проста, каб яго не знішчылі, схавалі вось так. І хочу сказаць, што гэты праект направлен на узмацненне дыаспаральнага руху. Бо 99% чальцоў гэтага праекта — гэта з'яўляюцца былыя палітвязні. І на маю суб'ектыўную думку, на бліжэйшыя 5 год гэта той кластер актыўных беларусаў, якія будуць працаваць і рабіць тую структуру, якая нам не вельмі, вельмі патрэбна. Чаму? Бо гэтыя людзі у першую чаргу астануцца і не перагараць. Да, шлях іх вельмі цяжкі. Бо ПТСР, яны могуць соглашацца, могуць не соглашацца, але ўсё гэта ёсць. Вось неяк так. Гэта адзін момант. Момант другі. Нельга. У чалавека ёсць, зараз мяне тут паб'юць, у чалавека ёсць самае першае права выражаць свае думкі. І трэба разумець, і што на гэтым попрышчы мы уже рабілі самую галоўную памылку. Мы пасадзілі Лукашенко у крэсла. І адной из асноўных праблем была праблема мовы. Так вот, в Европе, особенно в моей стране, в которой вторая родина, Люксембурге, три государственных языка: французский, немецкий, люксембургский. Это единственная, это маленькая страна отстояла свою независимость именно этим. Потому что, когда начинаешь разговаривать с любым люксембуржцем, он тут же переключается на тот язык, на котором ты говоришь. Зараз мы размаўляем беларускай. Да, совершенно Можешь верно. переключиться, да, Сейчас, обратно. то есть сейчас я специально провоцирую этот момент, потому что данную мысль я могу выразить только Варожай таким мовай, мы образом. зразумелі. Совершенно верно. Так. Вот, поэтому вы забыли, что ошибка 94 года была одна из тоже основных в жесткой противопостановке белорусского языка и русского языка. Мы забыли, что люди, которые живут в Беларуси, основные на 60%, извините, порабощены вот этой русификацией. Но когда мы жестко противоставляем, ты должен разговаривать на мове, это ошибка. Міша, ты крыху, я цябе мушу прыпыніць, ты крыху сышоў у бок. Па-першае, дакументацыя А, вось, БНК вядзецца вось. Не перабівай, калі ласка. А Дакументацыя мяне беларускай кааліцыі вядзецца выключна беларускай мовай. Гэта раз. Па-другое, я табе з практыкі скажу. З першай ракетай па галаве ты вельмі хутка згадваеш родную мову. Прычым з такой хуткасцю, што ты іншай мовай уже тэхнічна выказваць свае меркаванні Я не с можаш. тобой згодзен. Не, ты со мной не згодзен, потому что ты гэты шлях не праходзіш. Адсюль. Я настойваю, і я гэта кажу чальцам кааліцыі. Глядзіце, у нас не будзе праблем, якой мовай мы размаўляем. У нас будзе праблема, вось гэта выключна украінскі кейс. Калі вы, не размаўляючы роднай мовай, яе крытыкуеце, потому что вам зручна выказвацца мовай варожай. То бок вы выносіце ў прастору, абараняючы чужую мову, пры гэтым крытыкуе сваю. Мне абсалютна ўсё роўна, якой мовай вы размаўляеце. Вот шчыра кажу. Я калі вас разумею, вы мне можаце расійскай казаць, украінскай казаць, вы пачуеце хутчэй за ўсё адказ беларускай. Але калі вы пры гэтым мне кажаце: «Я сейчас буду говорить русской, потому что я считаю, что это вообще правильно и нефиг меня угнетать». Вось у гэтым выпадку вы 100% нарэцеся на мою крытыку, дзе я буду тлумачыць, што ты не маеш права мяне крытыкаваць за то, што я люблю сваё роднае нацыянальнае. Всё, таму, Міша, замялі вось гэтую А моўную тэму, чаму? мова БНК. Чаму Ну, я? Стоп. Мова БНК Зараз не беларуская. перабіваць, не Але перабівай. вы, Калі калі ласка, размаўляеце, мова, якая калі вам ласка, зручная. калі ласка. Вось прыклад тое, о чым я кажу. Ну, ты замінаеш, Зараз дарма ты прыклад, каб адкрываеш ён тэму болей- моўнага пытання, шчыра кажу. Так, бо калі ў дальнейшем у працы ўзнікаюць гэтае пытанне, каб людзі разумелі, што нельга прэсаваць чалавека, які гаворыць так, як Родная мова, я з тобой згодна. Сяргей Всё. Петрухін трымае руку. Хоча. Шаноўнае спадарства, я хачу запытацца. Мы зараз сядзім як знатакі ў клубе. Вы сказалі, што будзем адказваць на пытанні. Я проста хацеў вас запытацца. Мы можам гэта рабіць у працэсе, таму што ўжо накідалі пытанняў, Давайте. каб іх не было Задавальненне. Мы пачалі, пакуль людзі збіраліся. засільна шмат, таму што, ну, мы зараз у таком фармаце вельмі прыкольным. Если мы зараз вы гатовы адказваць на Давайте. любыя пытанні, Задавальненне. карэктныя, вядома. Так, окей. Так. Так, зараз, бачыце, потому что тут пішуць в чаце і не вельмі зручна заўсёды чытаць. Так, першае пытанне, Шэры кот. Что реально готовы предложить простым белорусам неабыякавыя, в отличие от офиса? Он почему-то неабыякавых называет как бы только вас, потому что вы типа организовывали сход. Ну, понятно, да? На сходе не было озвучено никаких инициатив помощи пострадавшим от репрессий. Першае пытанне. Напэўна, я скажу. У нас был блок у Вольгі, яна прапанавала пытанне палітвязняў, таму перадаю ёй Ну, слова, а ты больш дакладна па гэтым праекце працуеш. Так, это Скажем Ольга так. Дубовик зараз Так, скажа. Ольга. Так, ну, у меня не зусім как бы дапамогі палітвязням, у меня две думкі такой. Першае, па тым, што фонды зараз неяк незразумела працуюць. Я бы пажадала камунікаваць з, скажем так, со структурами здесь, у Европе, калі магчыма, то каб грошы, якія ось, напрыклад, Еўразвяз той же выдзяляе на палітвязняў, каб яны не ішлі праз гэтыя фонды вот так вот з асяданнем нейкага не, нейкіх адсоткаў, а магчыма, ішлі наўпрост у сістэмы аховы здароўя, напрыклад, туды, куды прыязджаюць гэтыя палітвязні, щоб вось гэта вот было наладжана. Но Бо гэта зараз яшчэ не наладжана. І гэта вы наладзіце, так я разумею? Ну, Ну, я не ведаю, я не ведаю. Прынамсі такая мэта наладзіць, каб так дапамога была. Будзем пытацца. Ну, я не ведаю, наколькі гэта атрымаецца, гэта залежыць не толькі ад мяне. Антон Малкин. Так. Вы знаете, я несколько лет занимался тем, что я сейчас называю в шутку спортивной правозащитой. Спортивная правозащита – это когда тебе пишет 10 человек в день, и ты решаешь десяток проблем в свободное от своей основной работы время и, возможно, даже в ущерб ей. Это очень неэффективный способ помогать каждому человеку. Я понимаю, другого не было варианта. У нас шел огромный поток людей, которые буквально выпрыгивали в окно в трусах с паспортом. Был такой случай, действительно. Ночью человек схватил паспорт и выскочил, не С одевшись, в трусом и с окно. паспортом. Нет, в трусах и паспорт. Действительно, нет, действительно был такой случай. Один из случаев. Вот, поэтому, в общем, этот способ доказал свою, как бы, ну, необходимость, но неэффективность. Равно как и доказали свою неэффективность коррумпированные фонды. Вот, поэтому мне кажется, что нужно все-таки заниматься дальше созданием фондов. Но обратить основное внимание на поиск коррупционных пунктов и борьбу именно с коррупцией внутри фондов. А в остальном все технологии, все остальное уже существует, отлажено и Не згодны з вами. Прабачце, што вас перабіваю. Напрыклад, незразумела, напрыклад, чалавек адседзеў год і адседзеў 5. І ну, і не прапісан механізм, напрыклад, да, то бок, ну, уявім, што ёсць грошы, там, перечислили там Норвегии или кто, приходит человек, адседзеў 5, и который один. Вообще непонятно. А кто як здоровье потерял? Хтосьці сидел у ШИЗО, его там просто дашчэнту разруілі здоровье, так? Ну і гэта не прапісана, і гэта вельмі такая цьмяная штука. Ровно не можа быць, гэта 100%. Вы знаете, это вам непонятно, потому что как бы вы сами сидели в это время, так? А когда я занимался этим, так, то в принципе, технологии и вот сам процесс, сама последовательность действий и так далее уже начинаются, понимаете, это уже как просто тем практикам просто понятно, что, зачем и как, куда обращаться, куда бежать, что делать. Понимаете? То есть вам может быть непонятно просто потому, что вы в этом не работали. А когда с этим Мне работаешь, понятно то одно. там Я пришел медыйны. Прабачце, што я вас, Антон, перабіваю, потому что, ну, нічога, мы ж это Да, но вы знаете, да, еще один момент. Вы в Литве, я в Германии. Вот в чем дело. Понятно. Вы в Польше, я в Германии, ну, понятно. Да. То есть в Германии там І я знаю, что вы там, система по крайней мере, немножко, да. Мышленнику вельмі добра дапамаглі, Леоніду, он вам вельмі удзячны. Ну, Я просто, ну, было все много равно. людей. Ну, я просто ведаю про то, что кажу, про то, что ведаю. Я просто хотел сказать, что калі, напрыклад, я медыйная фігура, мне нормально дапамагаюць. Мне і фонды там і знаходзілі мяне, і Сярожык там, давай тебе там проплатим, проплатим. І я знаю вельмі много кейсаў, просто людям нічога не было. Просто людям нічога не было. І зараз у Літве здзяйсняецца тое самае з апошняй партыяй. Не, я просто кажу, што гэта несправядліва. Откуда будзе, напрыклад, у людзей давер да каго завгодна, да Ціхановскай, да неабыякавых, калі няма справядлівасці, то бок, ну понятно, яны там нешта себе муцяць. І гэта вельмі шмат людзей как бы хвалюе і, ну, асабіста ваяроў і палітвязняў, самыя уязвімыя групы людзей, і незразумела, ты не могуць легалізавацца, гэтыя прыходзяць, іх пінаюць, гэтыя прыехалі, зараз прыйдзе новая партыя, пра іх забудуць. Все их Вот Давайте правильно вот то, что дальше вот вы эфир. сейчас подняли именно то, о чем я уже сейчас По сказал. очереди. Поиск коррупционной составляющей. Потому что, когда человек медийный, его используют в рекламных целях. То есть, понимаете, это и называется коррупция, это элементы коррупции. То есть использование отдельных медийных личностей для того, чтобы воровать на всех остальных. Так. Всё? Я навяду прыклад, вось вельмі слушна Сергей заўважыў ваяроў. Глядзіце, у нас па пытанню з ваярамі плюс-мінус падобная сітуацыя. Просто адрозненне ў тым, што я займалася і палітычнымі вязнямі, і ваярамі займаюся зараз. Гэта мой асноўны кейс, паколькі я в Украіне працую. Мы толькі што прагаварылі, што такое беларуская кааліцыя. Глядзіце, до моманту, пакуль да мяне не звярнуліся ваяры, да радавога юрысту, я пытаннямі вайны была занята роўна ў межах гуманітарнай дапамогі, якую я магла надаць нашым войскам. То бок аб тым, якія існуюць праблемы ваяроў, я тэхнічна не ведала, таму што я не ў іх асяроддзі. Я пра гэта даведалася, калі ім патрэбна стала моя кваліфікацыя, моя юрыдычная адукацыя, мае веды, і яны звярнуліся з цэлым шэрагам. Гэта была прастыня, вось, ну, прастырадла украінскую, прастыня пытанняў, на якія ў іх не было адказа. І легалізацыя, і УБД, і ваенныя квіткі, сем'і, дзеці. А што рабіць, калі загінуў? А калі загінуў і бацькі ў Беларусі? Мы гэты пласт пытанняў паднялі разам з імі. Калі ў палітвязні ёсць праблема, мы пра іх збольшага ведаем, мы ведаем, што іх абвароўваюць. Класічна з ваярамі роўна тая ж сітуацыя. Класічна абвароўваюць ваяроў. Класічна абвароўваюць палітвязняў. Што з гэтым рабіць? Камуніцыраваць у нашых магчымасцях. Я юрыст, я не магу пайсці, взять за глотку габінет і сказаць: «Вярніце людзям грошы». Але я магу звярнуцца да спадара Петрухіна, удакладніць, у яком моманце яго парушылі правы, як юрыст спрацаваць са сваімі калегамі, магчыма, напісаць зварот, магчыма, напісаць скаргу, магчыма, напісаць нейкі позаў суд. То бок я на сваім узроўні запрапаноўваю дапамогу, якую я магу надаць. Гэта прынцып працы кааліцыі. Але я не магу адчыніць палітвязням фонд. Я не магу прыйсці ў Хельсінскі камітэт і сказаць: «Мне патрэбны грошы на тых, тых, тых». Гэта мусіць рабіць кааперацыя людзей. Вось гэты кластер палітвязняў. Прыклад самы цудоўны, я учора пра яго казала. Канал «Не беглы». Яны не пыталі ні ў каго, у іх ёсць праблемы, яны іх ведаюць, яны іх перанеслі на папер і запрапанавалі беларусам іх падтрымаць. Яшчэ раз, канал «Не беглы» распрацаваў дакумент, дзе яны праз звароты публічныя спрабуюць абараніць свае правы. Я цалкам прашу падтрымаць гэтую паперу, падпішыце, беларусам кажу. І мы такім чынам, па-першае, атрымаем магчымасць аб гэтым публічна казаць. Па-другое, гэта дазваляе нам высветліць, хто вінават у тым, што адбылося, таму што за кожнай сітуацыяй, падкрэсліваю, стаіць асоба. Гэта не сітуацыя здарылася, гэта зрабіў чалавек, якой у пэўны момант нёс за гэта пытанне адказнасць. Калі я несу адказнасць за фонд Хелен Мінскай, я там дырэктар, кожны крок майго фонду фіксуецца на паперы, і если дзесьці фонд накасячыў, прабачце, вінаваты не ваяры, якія не атрымалі умоўную дапамогу, а Хелен Мінская, якая увернула тую дапамогу дзесьці ў бок, калі такой, не дай Божа, здарыцца. Разумееце? Таму ёсць праблемы палітычных вязняў, адкуль яны выніклі, хто была адказная асоба? Ну, ёсць яшчэ і шырокі пласт людзей, якія проста пацярпелі ад рэпрэсіяў. Так, пачакайце. Чакайце. Пачакайце, давайте. Алена. Алена, так. Дыялог, вось, Перадаю слова. Камера. Я просто чула, тут Антон Малкин сказал, что все зразумела, все понятно, як дапамагаюць палітвязням. Напрыклад, вот, вось я 3 гады, ну, я да сённяшняга дня не зразумела, як памагаюць палітвязням. Пісала ўсюды. Адны кажуць, што мы з гэтымі не сотрудничаем, вот вы туды не ідзіце, яны дрэнныя, вось туды не ідзіце, яны дрэнныя, мы з гэтымі не працуем. І атрымліваецца, што мы кожны тыкаемся, як сляпыя кацяты, палітвязні тыкаюцца ў гэтыя фонды, потом насамрэч, калі хоць нейкія грошы, вот на каленках уже трошки пачынаеш падымацца, зарабляць, просто плюеш на гэтую всю дэмакратыю, на ўсю гэтыя дэмакратычныя сілы і просто кажа, што ўсё, яны нічога не робяць. Можа, яны і робяць, но яны не спампаваліся ўмесце, і кожны просто о сабе, што я добры, а вон той дрэнны. І бываюць такія адказы прям, што вы не вельмі известны. То есть калі чалавек известны, яму мы дапаможам, калі вы не вельмі известны, то мы вам не дапаможам. Няма зразумелай структуры для палітвязня, які толькі выйшаў, і особенно зараз па 5 гадоў уже людзі прасядзелі. І я, пражыўшы жизнь тут у Вільні, я не магу параіць: вось табе список, напрыклад, вот этих организаций, яны так і так, і так дапамагаюць. Не, то есть мне нехта памог, а таму, каму я даю гэтыя арганізацыі, яны таму не дапамагаюць. То есть няма зразумелай сістэмы, структуры, справядліва Гэта зруйнавалі. распределения. Гэта было. Мы працавалі ў гэтым Ну, фармаце доўгі час. Гэта было зруйнавана кабінетам, калі падмялі пад сябе пытанне палітвязняў. Меня не интересует, кто зруйнаваў. Я просто кажу, что на сённяшні дзень няма зразумелай структуры, Гэта і я не патрэбна зрабіць. я бы хотела, каб была гэта зразумелая структура, чтоб калі выходзіць палітвязні, мой знаёмы, я могла бы лёгка сказать: а вось табе список, вось Антон пра табе гэта платформа, і мы нету, за 5 гадоў гэтага няма. Яшчэ раз скажу, гэта было, Антон пра гэта кажа, тому што у нас былі распрацаваны пратаколы і алгарытмы працы, тут сядзяць прадстаўнікі дыяспораў. Людзі, якія сустракалі, мы сустракалі, мне першы палітвязень з'явіўся 24 жніўня 20 году. Мы пачыналі праекты палітвязняў. Мы цудоўна ведаем, што у нас адбыўся раскол дыяспораў. Гэта было зроблена наўмысна. Праекты палітвязняў падмятыя былі пад адну структуру, арганізацыю, якая, вось вы зараз бачыце, мае пэўныя вынікі. Яшчэ раз скажу, за кожнай падзеяй стаіць асоба. Яна мае прозвішча. Калі мы зараз ствараем кластер палітвязняў, вось тое, што робяць «Не беглы», звычайныя людзі, мы пачынаем, як жэжыкі, я маю доступ да палітычных структураў. Учора ў сем'і я агучвала пытанні і праблемы ваяроў. Разумееце? Мне ничто не замінае. Вось Хелен Минская, ты будешь коммуницировать с еўрадэпутатамі. У нас ёсць патрэба. Я не прашу вас прасіць, не трэба нікога прасіць. У вас ёсць пытанне, мы яго распісваем і перадаем і кажам: вось тут гэта мае наступства ў выпадку недапамогі. То бок калі зараз мы не дапаможам нашым ваярам, умоўна, вось я беру кейс свой, з якім я працую. У нас будуць вельмі цяжкія наступствы, мы іх ужо бачым. У нас ужо ў Польшчы есть выпадкі цяжкіх ПТСРаў, дзе мы реально зараз вкладаемся ўжо грашова, таму што калі чалавеку можна было дапамагчы на першым этапе бескаштоўна, гэты момант празявалі, і зараз яму патрэбна ўжо глыбокая рэабілітацыя, дзе ўжо гэта каштуе, прабачце, не 3 копейкі. Тое ж самае палітвязні. У нас наш прыклад уласны — глыбокі ПТСР. І мы тлумачым, што для таго, каб вярнуцца ў гэта нармальнае цывільнае жыццё, патрэбна прайсці рэабілітацыю. З кожным днём гэты кошт рэабілітацыі для нас, ён расце. Чалавек адмаўляецца гэта праходзіць. Але я ведаю, што калі б да яго падышоў такой жа палітвязень і сказаў: «Паслухай, у меня плюс-мінус такая ж сітуацыя, як у цябе», я перакананая, што чалавека можна было бы падштурхнуць да таго, што яму дзейсна патрэбна дапамога. Сябры, мы ушли значна ў бок. Там пытанне было ну, крышачку іншае. Ну, как бы, Разгорнута, што рабіць палітвязням? Палітвязням патрэбна стварыць кластар, камуніцыраваць з палітыкамі, з тымі ж ваярамі, дзеля таго, каб абменьвацца інфармацыяй і мы разумелі, што у вас адбываецца. Я не магу ва Ўкраіне, працуючы з ваярамі, здагадацца, якія праблемы у Окей, ну а вось польскіх А что делать палітвязняў. простым, который через забор, як я шла? Да, что-то договориться. Рэпрэсаваным, іх вельмі шмат. Все заступаются, я понимаю, приоритет палітвязні, приоритет ваяры, а что остальным с диаспоры рабіць людям, которые с заплечником или с паспортом, как говорит Антон, выпрыгивал с окна, и потому что нас фонды от слова совсем не Я в курсе, я поддерживают. такая же. Ты, да, ты такая же, ты знаешь, да? Мяне Ну, дапамогі не было Окей, ніякай. вот тут что надо сделать? Куда нам идти? Куда стучаться в одну? Я знаю, у меня подружка, ну, и она стучалась, и мне не хватает на аренду жилья, у нее пять детей, и она стучится к тому, обратилась. И ей, знаешь, какой совет? А вы работать не пробовали? Ну как не пробовали, если она уже 2 года работает? Ну, короче, такие вот. Что делать нам? Куда стучаться, в какие двери? Яшчэ Тук-тук, раз мы тут. адказ, якой мы на пачатку падымалі: стварайце свае целевыя групы, каб мы разумелі. Ну вось я, у прыватнасці, яшчэ раз скажу, я не ведаю ва Ўкраіне, з якімі праблемамі сутыкаюцца палітвязні Літвы. Тэхнічна у мяне доступу да інфармацыі няма. Калі вы працуеце, як працавалі дыяспоры свайго часу, у нас былі камунікатыўныя чаты. Прабач, я зараз ее передам. Мы разумелі, у нас был, мы ведалі, чым займаюцца палітвязні у Францыі, у Люксембургу, а Люксембург ведал, какие праблемы ва Ўкраіне, таму што у нас былі сувязі, яны працоўныя, і мы такім чынам маглі надаваць дапамогу. У нас фуры ехалі палітвязням ва Ўкраіну з Францыі. Ну аб чым вы кажаце? Просто так, вы у гэты перыяд вы знаходзілись за кратамі. Зараз людзі выходзяць, яшчэ раз скажу, мэта БНК — восстановить сувязі дыяспору, тому што мы, як ніхто, ведаем, наколькі яны моцныя і ўплывовыя. Ці будуць нас у гэтым пытанні перашкаджаць працаваць? Безумоўна. Але мы мусім сабрацца, і вось няхай Беларусь гэта будзе вось той шчэпкай, у якой мы мусім працаваць. Я еще хочу добавить. Так что будем работать. Антону Антон, передаю слово. да. Ну, во-первых, что я хочу сказать. Мне кажется, что помощь должна оказываться не только палітвязням, но и Вот. всем, включая Ябатик. Ой, Да, потому что, простите, мы национальная коалиция. Так? И в принципе, вы знаете, когда человек ко мне обращался, так, я не сильно спрашивал его историю, если она не была релевантна. Я вижу, что человек, у него есть ситуация, какая-то нестандартная ситуация, в которую он попадает в этом, так. Фондов у нас нет сейчас. Так, если сейчас сказать, мне не хватает на квартиру, ну, что сделаешь? Мне пока хватает, но я не, к сожалению, я не фонд, не могу. Вот. Но если люди работали с 2020 года здесь, как минимум с 2020 года, некоторые и намного дольше, и занимались проблемами других людей, как правило, они уже знают, к кому обращаться в самом низу. Они, как правило, знают тех людей, которые реально где-то в разных странах, в разных регионах занимаются чем-то правильным и, по крайней мере, могут указать, к кому бежать, куда обращаться. Точно так же и в Германии, опять же, я не могу сказать, что вот у меня ситуация, где купить, кто мне даст денег на новый ноутбук, это я, конечно, не могу сказать, но куда бежать, что делать и в какой последовательности, как бы для того, чтобы адаптация прошла наименее, как бы наиболее безболезненно, это, конечно же, всегда с удовольствием или там в каких-то там в непонятных вопросах, потому что человек, приезжающий в другую страну, не понимающий, как она работает, это, конечно же, помню самого себя 25 лет назад. Так, ну что, идем тогда далее. Далее идем, да, давайте Михаил хотел сказать, резюмируем. Далее, это очень важный вопрос. То есть тот, который вопрос сейчас обсуждается, очень важный. То есть, во-первых, нужно понимать, что ситуация в каждой стране индивидуальна. В Литве она одна, в Польше она вторая, в Германии она третья, во Франции четвертая, в Испании пятая. В Украине палітвязні вообще технически не стоят, мы заняты другими Ситуация вопросами. Действительно получилась какая? То есть так называемые демструктуры, это ответственно, ну, вот, как оно есть в реальности. То есть если на 20-й год то, что происходило в республике, еще круче произошло за границей. Все диаспоры, независимо от того, какие у них политические взгляды, какое у них все, они объединились. Да, работать было очень просто. То есть присутствовал чат, где находилось больше там 30 стран, представителей диаспор. Кидался клич: есть такая проблема, кто берется? То есть человек брался и координировал работу. То есть люди, и, во-первых, принцип еще что? То есть не надо забывать, что за границей диаспора сильна чем? Тем, что в стране она решает свои вопросы. То, что нужно было сделать еще в 21-м, когда стало ясно, что, потому что для кого-то стало ясно, что ничего не будет еще в сентябре 20-го, а для кого-то только в 21-м. Да? То есть, что в 21-м в первую очередь нужно было сделать? Вот эти вот 140 миллионов и 170 с Евросоюза и со Штатов. Совершенно верно. Нужно было подумать, сколько белорусов покинуло страну. А это от 300 до 500 тысяч. Самая большая волна эмиграции. Что мы могли на эти деньги сделать? А мы могли создать пенсионный фонд, белорусский пенсионный фонд в Евросоюзе, страховую компанию, которая отвечает за здравоохранение, и в конце концов белорусский банк, который бы действительно на коммерческих условиях зарабатывал деньги на эти 360 миллионов. Этого сделано. Об этом даже не думалось. А проекты, вот они, диаспоры предлагали. Естественно, бизнесмены, которые это готовы были сделать, без поддержки снизов, этого не могли сделать, потому что никто не даст кредит на банк, если за спиной человек не может показать, что его поддержат пару тысяч хотя бы. Потому что на тот момент нужно было, то есть я разговаривал со специалистом. Активы, да, понимаете? Вот ситуация. Результат 5 лет: диаспор нет. Конкретно Люксембург. 217 белорусов официально проживали на 2020 год. На улицы выходили в октябре порядка 70-80 человек из этих 200. Да? Сейчас в активе меньше десятка. Это процент той ситуации по диаспорам, которая есть. Ну, вы это видя это, да. На Кудзирка нет никого. Видя это, мы начали, мы, вот отрабатывая, Только потому что мы на связи с 2020 года. Мы работаем по этим самым. Тут уже даже не знаешь, тебе спасибо говорят, это сам, Михаил, вот спасибо, что ты помог. А я уже об этом не помню, потому что это для нас мелочи уже стали. Понимаете? То есть, когда ты смотришь, ситуация по сейчас, да, то есть мы что и говорим, что люди сами Должны Самоорганизация. Организовываться и двигаться. Но либо, то есть чем мы можем помочь? Мы можем просто не критично помочь расти людям вот в этом движении. Вот звычайныя люди, вот яркий пример, они вот, ребята не дадут соврать, да, то есть когда, скажем так, команда сваливается на хейт со стороны по каким-то другим вопросам, и они не могут сориентироваться, где вопрос главный, где идет стратегическое планирование, что нельзя, как говорится, ну, понимать, есть одна вещь, она вот сегодняшняя, ее можно решить. Завтрашнюю вещь ты с ней соглашаешься, но ты же в то же время гасишь это стратегическое планирование. Потому что ты говоришь: «Фу, БНК — это то очередное». Ну, учимся. Час пакажа, да. Час пакажа. Мая прапанова, резюмирую і пераходзім да Следующее. Наступнага. Калі ласка, палітвязні, стварыце сваю арганізацыю, каб мы маглі разумець, што у вас адбываецца. Усе рэшту, хто ўзяў на сябе адказнасць за палітвязняў і не выканаў свае абяцанкі, абавязкі, калі ласка, гэта ў рамках вашых жа зноўку адносінаў можна будзе ўрэгулёўваць праз рознага кшталту арганізацыі. Вплоть до того, что тым же донорам вы пишете і сцвярджаеце, не абвінавачваеце, што хтосьці штосьці у вас скраў. Я дапамогу не атрымала. Кропка. Так, пераходзім на наступнае пытанне. Вы говорите, что вы прозрачные и открытые. Закрытая часть схода из Сейма Литвы как-то не очень с этим согласуется. Яна не карэлюецца ў пытанні, таму што з Сейма шла прамая трансляцыя. Наступнае пытанне. Окей. Так. Какие источники финансирования съезда неабыякавых? Ніякіх. Окей. Спрашивают, Кучеров приехал с Люксембурга. За За какие свои. деньги? Не, ну, я считаю, с чата. Не, всё добра. Одну секунду, я отвечу, елки-палки. Я не куплю новогодний подарок своему ребенку, потому что я потратил 150 евро на дорогу. Все понятно. Ну, люди спрашивают. Я отвечаю. Это цудоўна ж. По деньгам можно? Ну, пожалуйста. Это потому что вот я палітвязень, но, например, те, которые вот эти вот бейджики, которые были, я сделала сама за свои деньги. Оля мне Дарэчы, да. помогла. Так. То есть, как бы, тоже это вот финансирование только с моего личного кармана, которое я заработала, ползая на коленках, убирая квартиры. Так, дзякую. Дарэчы, да, Лена за свае ўласныя кошты зрабіла бэйджы на сход неабыякавых. Так, ну тогда я скажу, что я приехал за свои, там, а как мне помогли там люди, которые мне помогают, доноры, это уже как бы мои проблемы, то есть мне скинули там 100. Мы туда не лезем, Не, это нет, ваши так я просто, я вчера сказал на стриме, что мне дали грошы. Не, сябры, не і прывезлі. фінансуецца сход неабыякавых. Мы плануем адчыняць на платформе БНК. Гэта будуць не транзітныя грошы, то бок не будзе кропкі збору і распадзялення. Мы возьмем украінскі прыклад, там ёсць монабанкі. Калі ёсць патрэба ў фінансаванні нейкага асобнага праекта, збіраецца банка, як толькі ёсць ліміт на банку. Па гэтым прынцыпе умоўна працаваў Байсол, але мы не забываем, што Байсол паралельна яшчэ і з донарскай дапамогай жыў. БНК будзе адчыняць рахункі ўласныя на кожнага, хто гэтага патрабуе. Вы можете паўдзельнічаць, можна закідваць, у мяне ёсць ідэя дэпазітнай палітыкі ў адносінах з людзьмі, якія патрабуюць дапамогі. Вось гэта роўна тое, што мы мусім прапрацаваць, так што давайте крыху часу, і я думаю, што мы зможам знайсці нейкае аптымальнае рашэнне гэтым праблемам. Так, сябры, ну вот еще спрашивают, приглашали ли вы Зенона Поздняка на сход неабыякавых? А мы, здесь вопрос это очень интересный. То есть реакция какая? Мы дали четко, конкретно информацию, что второй сход неабыякавых проходит такого-то числа. Для всех белорусов. Для всех белорусов. Даже пропаганда это подтвердила. Потому что сразу же на следующий день началось давление на организаторов. А далее идем. То есть, да, поступали вопросы. Вы дали приглашение известным лицам. Мы дали публичное приглашение для всех. И вы так говорите, как будто я вас разозлил этим пытаннем. Нет, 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 нет. Это вот действительно нагорело. Да, то есть нас критикуют. Да не нагорело это, Миша, ты на ўласнай чамусьці. Очень хорошо. Все понятно. Одну Всё. секунду. Далее публично. Вы это говорите, да, дадите, ребят. Ну, в конце концов, серьезное пытанне. Миша, у нас мала часу. Совершенно верно, мала часу. И когда мне говорят, что вы должны отправить приглашение лично каждому, а я отвечаю: у тебя эта идея, бери, делай. Не, я работаю. Ну так не, ребят, какие-то вещи, когда работает, у нас первый сход создавало 6 человек, сейчас в оргкомитете в районе 15, плюс-минус, да, потому что невозможно все сделать. Небеглый пишет, что вы должны быть выше Демсил. Типа мы не Демсилы. Ладно. Мы не, мы іншыя зусім. Александр Кайлас. Усім добры дзень. Учора глядзеў «Народны рэпарцёр» і зрабіў свой вынік такі, Трэба ісці. што быў першы сход, і я просто паставіў себе на тое место. Што было зроблена з першага сходу па другі. Ну, як бы агучыліся другія тэмы. Таму я лічу, што павінны быць вынікі за кожную працу. І то есть я разумею, што часу не хапае і па кожнай справе, калі з вашай украінскай, са стороны ваяроў таксама, ну, то есть нешта зроблена было, то есть гэта да. А пераскокаць лестницы і выказваць другія, прапановаць прапанову, то есть, ну, гэта не. Я лічу, што все должно быть і Паступова. з адказамі. Паступова. Конечно. Дзякую вялікі. Дзякую. Жыве Беларусь, Так, слава Украіне. Паважаныя гледачы, я заклікаю вас пісаць пытанні. Хелен Мінская пажартавала, што ў нас мала часу. Мы будзем як знатакі сядзець. Пішыце, калі ласка, карэктныя пытанні, я ўсе задам. Ну а мы працягваем далей. Так, калі ласка. Ну, бачыце, у нас ёсць дыскусія. Гэта цудоўна. Яшчэ раз падкрэслю. Вось я за сябе адказваю. Я не ведаю праблемаў, з якімі стукаюцца людзі да тых пор, пакуль людзі гэтай праблемы не агучаць. Я ведаю, што ў мяне праблема маёй сакратара. Таму што яна са мной камуніцыруе, яна гэта агучвае. Я дзесьці магу ёй дапамагчы, але часцей яна мне дапамагае. Па палітвязням інфармацыя, якая была дагэтуль, дзейсна, дыяспары, зараз вось я бачу абразлівая, і мне гэта нагадвае нашу працу, якую нівеліруюць. Насамрэч людзі і з Францыі, і Ірландыі, і Канады, і Амерыкі, і Люксембургу, і Нямеччыны. Гэта і была і медычная дапамога. Я вам скажу, што на пачатку, калі бітыя прыязджалі ва Украіну, вы памятаеце, што там у нас была адчыненая мяжа, у нас не патрэбна было адчыняць візы, нейкія рабіць асабістыя такім спецыфічныя дакументы, і мы, будучы в Украіне, рэальна а трэцяй, а чацвёртай, а пятай раніцы атрымлівалі званкі бітых людзей і збітых да полусмерти, раздзягнутых, дзейсна гэта было. Ну, вось адзін вядомы, скажем так, не хочу зараз просто іх абражаць, але гэта вядомая у нас ва Украіне гісторыя. Маму пасадзілі, і тата дзіцёнка ратаваў. Дык вось ён мне патэлефанаваў глыбокай ноччу, калі прывёз сына, і сказаў: «Хелен, і мне нічога не патрэбна, просто перадай, калі ласка, малому куртку, таму што я вывез его в шортах». Гэта быў, ну, калі я не памыляюсь, лістапад месяц, мабыць, снежань. І вось казаць, што мы ў той час нічога не зрабілі, вас просто ў той час не было. Але калі гартануць гісторыю, я вам клянусь, 20-ы год мы не спалі в дыяспоры увогуле. У нас была настолько дынамічная праца, у нас было просто тысячи, тысячи бежанцаў. І мы адзін аднаго ведаем добра, таму што мы ўначы званілі: «Міша, прыймі, да цябе ляціць. Антон, медычная дапамога тэрміновая, збіты, закатаваны, згвалтаваны». Чэшская дыяспора бескаштоўна надавала медычную дапамогу нашым закатаваным людзям. Чэхі забіралі самых цяжкіх, каму патрабавалась медычная дапамога. То бок казаць, што дыяспары, пытанне ў тым, як дыяспоры развальвалі, а мы былі часткай гэтых працэсаў, мы бачылі, як нас просто, что называется, народнымі амбасадамі расцягваюць розныя бакі і не даюць магчымасці рэалізаваць нашыя праекты, якія ў той час існавалі. Дзейсна, Міша кажа, у нас былі ідэі страхавання, таму што, ну, гэта дорага нам самім уласна плаціць за лекаванне кожнага палітвязня было рэальна дорага, мы гэта рабілі. Я не ведаю, колькі тысячаў, десяткаў тысяч влілі амерыканцы і канадцы з ірландцамі. Таму што у нас хостел на месяц, мы здымалі хостел для беларусаў, ён на месяц. Каштаваў там, ну, амаль 1000 еўра. Штомесяц нам дзяўчаты з Францыі, з Ірландыі, з Канады пералічвалі, каб мы маглі просто людзям надаць жытло. А такіх шэлтараў было по свету, ну, просто з десятак, напэўна. Адзіны замак прымаў бескаштоўна, таму што ў іх сваё памяшканне. Вось Наталя Калегава пацвердзіла бы, што там на той час дапамога, ну і зараз яна нам дае яе. І Разумееце? то, у першую чаргу начали давление на калегаў. Калегава, да, у 20-м годзе была врагом номер один. І мы з Калегавай пазнаёміліся, вось мой уласны кейс з Калегавай, я ёй патэлефанавала падтрымаць, тому што я ведала, што Наташа надае дапамогу, а Наташу ў гэты момант просто паносілі такім, простите, брудам, што, ну, там чалавек, якой збоку глядзіць, думае, на самом деле, ну, это ж вообще не человек, а убить человека мало. Да? Это было в диаспорах, запустили, да, вось гэтую дыскрэдытуючую Наташу інфармацыю. Я спасенная одна с Натальей Колеговой и хочу сказать, большую работу Наталя, проробила. да. Таму просто вызнайце факт, мы гатовыя, мы тут зноўку збіраемся, мы падцягваем зноўку свае сувязі, мы зноўку падцягваем тых, каго мы ведаем. І дзякуй Богу, у нас ёсць саюзнікі з іншых краінаў, то бок мы нараслі насамрэч. Я думаю, што гэта просто не маўчыце, не замоўчвайце праблему. Мне вельмі абразліва, таму што адзін вядомы спадар за грошы вывозіць нашых беларусаў на Расію, потым гэтыя беларусы на Расію званяць нам у панікі: «Мы не можам выехаць, забярыце нас, Кідаюць, калі так. ласка». Там іх кідаюць, і потым спадар прекрасны, добры, замечательный, а пра нас ніхто нічога не кажа. Ну, нейкія там валанцёры прыехалі на сваіх машынах, загрузили, накормили, Довезли. Нагадавалі, довезли, показали, где документы зарабіць, какие-то там волонтеры. Вось, а спадар счастливый на денежках рассказывает, какой он молодец. И рассылает потом дикпики, показывает, что вось вам, а не я с моими грашыма. Ну, такая, ну, у нас в диаспорах ходит жарт, так что, да, мы готовы дапамагаць. Просто гэта, я з двумя дзецьмі у ваюючай краіне не магу взять под патронаж нейкую сям'ю. У мяне няма такой магчымасці. Ну, еще, Але- еще один момент здесь. Одну секунду, я прошу прощения, что вклиниваюсь, да. То есть нужно помнить еще, что сейчас за 5 лет тоже изменилось. Если диаспоры 5 лет назад могли помочь реально, то, простите, в той ситуации, которая сейчас происходит, диаспоры уже не те. Даже это самое, потому что запасы реально, потому что все мы люди, мы не на гранты живем, мы зарабатываем в первую очередь. Ну и не забывайте фактор Украина, куда мы вытягиваем значную частку ресурсов. Совершенно верно. Поэтому здесь, да, ситуация немножко изменилась, но те варианты координационной работы, они остались, они живы, и их нужно возрождать. Нам нужно только люди, человеческий фактор. Это главное, что сейчас не хватает. Чтобы люди понимали. Все. Абсолютно між собою згодна. У нас зараз Можна головне ще питання — сказати? наші люди. Сейчас, секундочку, одну я хотел сказать, да. Спадар Сергій, чи є у вас питання? Пока нет. У Добра. меня вообще, я Солидарность, Ну, понятно. про солидарность я удзельнічаў у першым сходзе неабыякавых у Варшаве. І гэта рабілася ўсё за уласныя грошы. Мы прыязджалі хто з Люксембургу, хто з Літвы, з Польшы. А мы ўсё рабілі самі. Там і волонтеры на ахове стаялі, ўсё. А зараз я что хотел сказать, опять же, про арганізацыю сходаў альбо канцэрту, альбо яшчэ якіх-небудзь імпрэзаў. Я 2 тыдні таму зрабіў дзень нараджэння Зміцера Бартосіка за свой лік правёў і праз 2 дні атрымаў ад знаёмага, ад палітвязня, якога дэпартавалі 11 верасня, данат 25 еўра. І он сказаў: «На падтрымку беларускай культуры». Гэта паказвае, што калі мы робім сваю справу, арганізоўваем такія сходы, там іншыя мерапрыемствы, нас людзі, звычайныя людзі, бачаць, і людзі будуць падтрымліваць рознымі інфармацыйна рэсурсамі, іншымі сваімі. Таму хто глядзіць зараз стрым, хто глядзеў учора, сёння, к вам вялікая падзяка, па-першае, што вы глядзіце, вы марнуеце свой час. Па-іншае, вы інфармацыйна падтрымліваеце, бо павышаеце прагляды Сергею Петрухіну, і спадзяюся, што вы друг друга падтрымліваеце і падтрымліваеце. У салідарнасці наша разам сіла. І мы абавязкова, калі будзем разам салідарна дзейнічаць, у нас будуць мэты, якія агучыла Хелен Мінска, Антон Малкін. Ёсць мэты, есть какие-то, як гэта лепш зрабіць, і робіцца уже з першага схода і зараз. Усё будзе добра, шчыры дзякуй, жыве Беларусь. Жыве вечна. Жыве вечна. Пытаюцца, хто ўчора аплаціў арэнду зала. Пятрас Аўштравічус. То есть літоўскі. Окей. Депутат, еўрадэпутат. А Пятрас Аўштравічус прадстаўляе Всё, дзякую, інтарэсы Украіны зразумела. ў Еўрапарламенце, я хацела бы гэта падкрэсліць. Ён добры сябра беларусаў, які адначасова дапамагае яшчэ украінскаму боку. Мы, мабыць, мала ўвагі прыдзялілі вынікам першага сходу. Давайте я карацінечка вельмі распавяду, што было зроблена. Вот, как раз, дарэчы, прабачце, пытаюцца, какие были дасягненні паміж першым і другім. Вот пытанне. Глядзіце, паколькі мы арганізоўвалі сходы, у нас была галоўная мэта — гэта заявіць, што мы робім, і потым паказаць вынікі, то бок працэс, як мусіць адбывацца справаздачнасць. Пакуль фінансавай справаздачнасці у нас няма, давайте па працы пройдземся. На першым сходзе мы прынялі рэзалюцыю па палітвязням, па ваярам, і быў прыняты мемарандум аб супрацы, у тым ліку з украінскім бокам. На гэты сход мы ўжо вынеслі вынікі працы. Палітвязні, ну, зараз, на жаль, няма Сергея Коршуна і каманды «Небеглай». Вітанне огромное. Вось яны распрацавалі свой дакумент, які яны пусцілі, і гэта вынік іх першых крокаў, якія яны робяць. Далей мы распрацавалі канцэпцыю Беларускай нацыянальнай кааліцыі, мы прэзентавалі яе на першым сходзе як праект. Зараз мы гэты праект пусцілі ў рэалізацыю, то бок ён ужо мае выгляд зразумелы. Наступны крок у нас распрацоўка статутных дакументаў, праграмы арганізацыі, але мы гэта не рабілі самі, мы хочам, каб гэтым уже непасрэдна прынялі ўдзел беларусы. Мы далі каркас, показалі, што гэта рабіць можна. Далей ўжо справа за самімі грамадзянамі, тому што, ну, кааліцыя нацыянальная. Нацыя мусіць прымаць у Каб гэтым не было удзел. пытанняў, што гэта вот вы зрабілі ўціхара. Далей, і ўсё. мы па рэзалюцыі, што важна, па першай, па другой рэзалюцыі па ваярам распрацавана платформа дапамогі ваярам. Вось учора ўсе мною былі перададзеныя ад каманды, якая прымала ўдзел у працы сейма, дакументы, якія рэгулююць прававой статус нашых добраахвотнікаў. То бок мы учора даволі плённа, і ваяры прысутнічалі ў размове, яны пацвердзілі, што праблема такая існуе. Гэта вынікі нашага сходу. Мы працягваем працаваць з украінскім бокам у пытанні геапалітычным, то бок гэта наша, скажем так, праца кластэру рэгіянальнага. Тут і літоўскі бок ужо задзейнічаны, і украінцы з беларусамі. То бок, што мы гэтым дэманструем? Гэта вельмі важна для мяне асабіста і для нашай каманды, і ўвогуле для беларусаў. Бліжэйшыя нашы суседзі Літва і Украіна нас не выключаюць з кластара вось гэтых еўрапейскіх семей. Наадварот, яны зараз гуртуюцца вакол нас і дапамагаюць сваім досведам, сваімі магчымасцямі нам утрымацца, што называецца, і утрымаць краіну вось у гэтым будучым рэгіянальным кластары цывільных краінаў, а не стаць сатэлітам ужо канчаткова і расійскай нейкай там губерніі і ўсім рэшту. То бок на нашым баку саюзнікі. Вось гэта кароткія вынікі першага схода. Мы заявілі, мы зрабілі, мы распрацавалі. Зараз ваяры прыступаюць да тэсціроўкі сваёй платформы, але ўжо з'явілась новая ідэя платформу зрабіць для медыа. І вось на трэці сход мы выносім ужо праект медыаблока, якой мы будзем працаваць у тым ліку вось у перыяд между другім і трэцім сходам. Ну і працягваем нашы праекты далей. Кааліцыя будзе пашырацца, набіраць дакументаабарот. Вось, я спадзяюсь, і калі беларусы зразумеюць, што гэта працоўныя праекты фінансавання, насамрэч, гэта праект інтэрвенцыі, мы не просім грошаў, мы лічым, што хто палічыць яго неабходным, вызваленне Беларусі — гэта нумар адзін. Калі ласка, прыміце ўдзел, каб яго рухаць далей. Гэта справа беларусаў. Не мусіць арганізатар ламаць галаву, за якія грошы ён будзе. І працаваць, і фінансаваць, і продвигать, каб потом прыйшлі беларусы і сказали: «Молодец», пасціснулі руку, «твои проблемы, жыві з гэтым як хочаш». Гэта вось зараз кейс палітвязняў, якіх кінулі сам насам сваімі праблемамі і сказали: «Ну, пытанне выжывання — гэта выключна пытанне вашага выжывання». Патрэбна паказаць, што гэта не так, што салідарнасць ёсць. І з свайго боку яшчэ раз скажу: то, што мы можам зрабіць, дапамагчы, будзем дапамагаць. Вось просто патрэбна разумець матчасць, што называецца, дзе, ў якім моманце мы вам патрэбны. Вось неяк так. Мне падаецца, што мы плённа папрацавалі гэтыя 5 месяцаў паміж сходамі. Да, Оленка, вот я бы хотела таксама з вами вельмі покоммуницировать, потому что мне даецца, вы непасрэдна прымаеце ў гэтых працэсах удзел, бачыце збоку, як беларусы спрабуюць не страціць рэшткі. Ви живете щоденне життя, намагаючись розрулювати свої передовсім людські проблеми. І ви, звичайно, ця буденність замилює очі. І ну, природньо, людина не птах, вона не бачить ситуацію з пташиного польоту, як загалом. Тому я сама от з цієї точки зору хочу сказати декілька речей. По-перше, про значення вашої країни. Ваша країна знаходиться в серці європейського континенту. Від того, наскільки здорове серце, наскільки правильно воно б'ється, залежить доля всього континенту. Не випадково наша східна країна, що і у вас, і у нас на сході, багато зусиль доклала для того, щоб добитися контролю вашої країни. Тому що серце важливе. І ви це завжди маєте пам'ятати. Для чого ви це робите? І так само це інша сторона медалі буде показувати вам, що наскільки потужні у вас є вороги. Тому що всі претендують контролювати вашу країну, а її має контролювати народ цієї країни. Ви в даному випадку представляєте цей народ, тому що ви самі себе на це уповноважили. І так завжди відбувається на початку. Ви взяли на себе відповідальність за свою країну, яка така важлива для всіх, але передовсім тому, що вона важлива для вас. Вас дуже небагато. Вас на це ніхто не готував, і ви самі на це не готували. Ви просто заскочили все це зненацька, як правило, в дуже трагічних обставинах. І ви маєте те, що маєте. Але ви спроможні полагодити цю ситуацію, незважаючи на те, що вам протистоять більш потужні сили. Тому що за вашою спиною стоїть народ. Народ сподівається на вас. Тому стільки багато питань, стільки багато критики, тому що народ розчарований, він не знає, кому довіряти. І зараз він зважується, чи можна довіряти вам. А те, що ви показали, показує, що вам можна довіряти, тому що ви ставите перед собою саме цілі народу. Вас на це навчили. Ви не професійні політики. Ну, ви, от, хто звідки прийшов, ви полагоджуєте, як можете, свої проблеми. І тут важливо декілька принципів. От я бачу від першого сходу до другого, що викристалізувалися ці принципи. По-перше, залишати позаду хейт як непродуктивну справу, не мірятися своїми приватними его, хто більший, хто кращий, це не має значення. Друге, що не має значення, це минуле, які були образи, які були. Ми теж проходили цей шлях. От, має значення і має стояти на порядку денному тільки те, що слугує справі просування інтересів вашої батьківщини. Бо ваша батьківщина, крім вас, нікому не потрібна. Є зацікавлені, от як Литва, як Україна, в добробуті, в процвітанні вашої, щоб ваша країна була сильна і належала народу. Тому що народ завжди мудрий, народ ніколи не зробить погано, зробить неправильно. От, і литовці, і українці зацікавлені в цьому. Але проблема в тому, що Білорусь не управляється народом. І тільки ви, ті суб'єкти і та сила, яка може зрушити, оце не головне питання, повернути країну народу. Ви це можете зробити тільки ви. Ну так історично склалося. Інших людей нема. Я не знаю інших. Хто ставить перед собою такі завдання, хто вміє, не вміє, сам процес руху навчить, досвід показує. От. І я бачу, що комунікація між вами суттєво покращилася, вона стала робочою. І бачу, що відкидається все, що не працює, що не слугує справі просування вперед. От, ви будете набувати досвіду, і ну, ми віримо в вас, ми вас підтримуємо. Особливо на тлі того, що нас знаходиться навколо нас. Ми цього теж не помічаємо, як з пташиного польоту. Навколо нас ну, вироджена Європа, між нами кажучи. Ми бачимо європейських людей, які благополучні, які ну, жертви цього благополуччя, вони перетворюються на рослин, на овочі, які хочуть тільки одного, щоб чужі проблеми, загрози їх не зачіпали. От ми з вами знаходимося в епіцентрі загроз, і тому ми ну, не маємо іншого вибору, як боротися. А вони не хочуть боротися, вони хочуть, щоб ми боролися. Да, вони згодні поділитися грошима, і то не всі. Але щоб ну, відкупитися від загроз. От. Тому наша історична місія така, але в майбутньому це дасть нам перевагу. Ви станете дуже професійними діячами і дуже провідними європейськими політиками. Повірте мені, та праця, якою ви зараз зайняті, той пошук комунікацій, ви будете будувати новий світ. От вони люди старого світу, а старий світ зараз розсипається, він зазнає краху. І тут та трагедія, яка їх чекає, ну, я думаю, що не співставна навіть з тими трагедіями, що переживаємо ми. Бо ми з вами готові, ми з вами мобілізовані, а вони навіть ну, не хочуть до цього готуватися. Тому ми віримо в вас. Бережіть один одного. Кожен з вас на вагу золота. Кожен білорус має значення, має високу ціну, має, ну, найбільшу коштовність. Цінуйте один одного, бережіть себе, не хейтите один одного. Якщо є непорозуміння, то потрібно або його розрулювати, або якщо його не можна розрулити, залишайте його поза бортом. І ідіть далі разом з іншими людьми, з ким у вас немає, є порозуміння, немає проблем. Отак ви зекономите дуже багато сил і дуже великий шлях пройдете. На нас завжди можете розраховувати. Хай вам щастить, живе Білорусь. Жыве вечна. Слава Україні. Україні! Спадар Сяргей. Дзякую. Не, Дзякую, Оленочка. ну, няма пытанняў. Ну, я бачу, што мы збольшага прагаварылі. Дзейсна хочацца зараз абнавіць давер. Тым больш, што ў нас ёсць пэўны бэкграунд за плячыма. Людзі збольшага ведаюць, хто мы, чым займаліся ўвесь гэты час. І не дарма, Оленка, так, я згодна. Хейт — гэта працяг той працы руйнавання, якую вядуць рознага кшталту арганізацыі. Мы не мусім на гэта распыляць свой рэсурс, у нас яго вельмі мала. У нас мала часу, у нас мала сілы, у нас шмат працы і у нас шалёная адказнасць. Калі мы будзем паміж срачамі і працай абіраць не працу, На жаль, срачы гэта настолькі непрадуктыўна, што яны проста выматаюць наш людскі рэсурс. Мы нічога гэтым не даб'емся, таму што праца будзе стаяць. І гэта маральна нас знішчыць, і дзейсна мы страцім веру нават у базавыя рэчы. Таму прапаную проста сканцэнтравацца максімальна увагу на працы і адкінуць пытанні, якія зараз увогуле ніяк не ўплываюць на якасць нашых камунікацыяў. Таму павяртаемся, да, ў свае чацікі, павяртаемся ў свае праекты. Я еду ў Кіеў для кансультацый з геапалітычнымі нашымі прадстаўнікамі, цудоўнай геапалітыкі. Спадзяемся, у хуткім часе у нас атрымаецца, ну, хаця б у наступным годзе прывесці трэнінгі для беларусаў. Там будзе шмат цікавага, мы працуем разам. Вось. Я, конечно, не такая геніяльная, але мне пашчасціла. Вы все гениальные, вы Цудоўныя не настаўнікі. уяўляеце. Да, ты трымаў руку, хацеў нешта сказаць. Ну, вы знаете, мне кажется, что хейтеры занимаются не разрушением нас, а саморазрушением, поскольку мне очень было сегодня забавно, я сам еще не читал, но мне тут зачитали пару заголовков о том, что аутсайдеры выборов в Координационный совет собрались сковырнуть Тихановскую. Вы знаете, это, да, так посмеяться. Во-первых, вчера слово, по-моему, фамилию Тихановскую я ни разу не слышал. У нас мета была іншая. Нет, вообще, как бы я не слышал эту фамилию. Во-вторых, поднимите руку, кто здесь баллотировался в Координационный совет. Сергей. О, оказывается, были, да, такие. Ну ладно, а я вот не знал, да, ну, как бы, ну в организациях. Ну, ты знаешь, что я баллотировался, но меня изначально зарубили. Давайте я як чалец я гэта не прагаворвала, Ну, таму ладно. што у нас была старшыня цудоўная Аленочка Прыходзька. Я як чалец выбарчай камісіі, сябры, пры ўсіх намаганнях выбарчай камісіі атрымаць ключы доступа да таго, каб пацвердзіць, што галасаванне праходзіць добра, роўна, чыста. Ну, вось, я магу афіцыйна заявіць, мы з Атаманчуком і боже, я не памятаю прозвішча Дзімы. Ну, карацей, мы атрох сидели абсолютно пустым нейкім офісе, у нас не было ни мониторов, ни компьютеров, ни точек доступа, у нас не было нифига. Мы сидели, просто фиксировали, что голосование ідзе, доступа да магчымасці пераверыць рэлевантнасць інфармацыі. Алена кажа, што ў яе была, вось, но у іншых чальцоў камісіі выбарчай па АКР не было. Адпаведна, што там круціў лібер, адзін Господь Бог ведае. Вось, і шчыра кажу, на маменце, калі рэсурс абваліўся, мне стала зразумела, што ў мяне ў гэты момент зараз мы ведаем вынікі галасавання, яны ўжо будуць незменныя. Таму я не веру ў каардынацыйную раду, таму што я была ўнутры гэтай сістэмы, я бачыла, што там адбывалось, таму каардынацыйная рада гэта бурбалка. Я не хочу іх мачыць, яны маюць права працаваць. Няхай яны прадвігаюць тыя праекты, якія яны галасуюць. Гендернае пытанне іх гэта вельмі хвалюе. Вось, дикпікі іх, дзе Мельнікова з грашыма, няхай яны заняты будуць сваімі справамі. Сябры, у нас Беларусь перадусім, нам патрэбна займацца гэтымі пытаннямі. Дзякую. Кстати, должен отдать должное многим структурам, которые считаются, так сказать, аффилированным с Тихановской и так далее. Ничего не хочу сейчас говорить о руководстве этих структур, знаете, лучше они говорят или хорошо, или ничего, а вот о тех людях, которые работают на земле, должен сказать многим очень большие комплименты. Например, у нас в Германии у меня сейчас стало намного меньше работы, практически как бы меньше. Ужасно. Именно потому, что очень многие люди, реально как бы хорошие белорусы, очень хорошо занимаются своим делом. Люди, которые входят в структуру, они действительно что-то там делают. Конечно, не в руководстве этих структур, но на местах потрясающе. Хочу сказать всем комплимент, поблагодарить очень сильно за их работу здесь перед всеми. Дай Боже, у нас будет меньше працы. Хай яны займаюцца тым, чым яны абвесцілі займацца, і у нас реально будет меньше працы, мы будем заняты пытаннямі, якія вось наверху, і яны тэрміновыя, а не распыляцца на розных Так вот там, где не пилят деньги, там действительно люди работают. Нет, ну, То скажем бок без так, фінансавання мы Не-не-не. прыйдзем і на трэці сход, я так понимаю. Нет, я имею в виду не руководство, а Карацей, вот как раз сами спойлерну, люди на наступны сход, сябры, будзе вісець плашачка, што мы едзем за ўласныя кошты і есці таксама будзем за свае. По 50. Дакладна. Я прапаную па Ну, калі ёсць караценечкаму. у чаце пытанне, то адкажам. Я думаю, што спадар Сяргей бы Не, адрэагаваў. пытанняў няма. Я прапаную, мы з вас, напэўна, спадар Сяргей, пачнем па пару слоў фінальных і паехалі далей працаваць, таму што сёння. Что? Я прапаную зачыняць нашу Ну, беседу. Я нажал на кнопку и зачынілася. Спадар Сяргей вырашыў, што яму дастатна націснуць на кнопку. Ілля Міронаў. Ну, я не быў учора, таму што я працаваў. І як Так, шмат хто большасць беларусаў працуюць, яны не змаглі прыйсці, даже за свой счет взять день. Но уверен, что многие белорусы пришли бы и поддержали. Я один из них, я в Варшаву в субботу приехал. И хочу сказать, что огромная падзяка ўсім, хто глядзіць, хто падтрымлівае народнага рэпарцёра сваімі падабайкамі, рэпостамі. Глядзіце, Хелен уже анансавала трэці сход, таму што на канале Неабыякага схода в дальнейшем, мабыць, будзе также у вольным размеркаванні, калі будзе сход і кожны зможа паўдзельнічаць і выбраць той дзень, які яму будзе зручным. Так. Все, всем падзяка. Ну и еще тогда в заключение то же самое. Основной вопрос людей интересует. Кто же у нас лидер? Этот вопрос просто через каждый второй, особенно когда это уже сложившиеся старые суполки и прочее, прочее. То есть здесь у нас, вот видите, что-то напоминает круглый стол, как по легендам короля Артура. Да? То есть король Артур у нас виртуальный. И действительно, королем Артуром мы обвестили это. Сейчас уже без шуток. То есть для нас есть моральные лидеры. Те люди, которые своим примером показали право на эту вещь. Что касается работы, лидеры все берутся и делают то, что они считают нужным. Спасибо. Калісьці Мікола Статкевіч казаў: «Кожны з вас лідар». Кожны. Абсолютно. Когда мы выходили на акции еще в 19 году, он сказал: «Все вы лидеры». Так. Ну, там, про лидеров. Поэтому мы первым вопросом стояло. Моральные лидеры. Калі Антон. мяне ўзялі ОМОНовцы еще ў 20-м першы раз и тоже спросили, кто у вас у Логойску, Логойск маленький городок, лидер. Вот я знаю одного, я говорю, а я знаю 10 тысяч у нас населения. И кожнага суседа ведаю. И даже вас, ментов, ведаю. Бо вы живете поверху на третьем поверсе. И все вы лидеры. Ну, короче, про лидеров все лидеры. Казаў, Мікола так казаў, што кожны чалавек, кожны лідар. А мне на сегодняшний день кажется, что слово «лидер» как-то в наших структурах вообще перевернули. Ну, это. Как-то перевернули. Лидер – это тот человек, за которым хочется идти, за которым готов идти и помирать даже, калі гэта патрэбна, а не той, кого абвесцілі. Гэта для меня сэнс слова «лидер». Так лідар — это хто сваім прыкладам паказвае, За кім хочется, так, і хто он робіць. сам ідзе наперад, а за ім І за уже кім хочется хочется ісці. Ісці, а не того, Ключевое что слово «за». некие структуры выбрали 10, который человек сел и говорит, это вот лидер вот так. Пожизненный. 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 Ну, это Ну, в лидер. Беларуси Нет, у вас это уже самозванец такое есть. и Не только в Беларуси, и он, к сожалению, из Беларуси приехал, крепко учился тут, у Литве, Так само. и тоже, кажа, я пожизненный лидер, меня выбрали белорусы. Есть такое. Так. Я пожизненно, без срока. Это Это ж было озвучено на новой Беларусі, што вось гэты лідар, які тут знаходзіцца, ён сказаў: «Пакуль Сказала. там будзе Лукашенко, я буду вашим лідарам». Вось. То есть до конца хочет. Не, я лепш пойду за другим. Я гляджу, Гэта 10 чалавек будзе ісці, ну будзем ісці. Я ісці гляджу, нам вместе крытычна разам. не хапае камунікацыі А паміж вось там, сабой, мы там, сумуем там, за там есть спадар Игорь. Так, я хотела бы свое слово передать спадару Игорю Рынкевичу. Ён так скромно просидел. Я спазніўся, таму я Все добре, шчыра хочу дзякую. сказаць, што я вітаю вас і вельмі рады, што размова ідзе такая канструктыўная, таму што, можа быць, калі б эта частка прагучала на самім сходзе, шмат пытанняў бы у людзей бы не ўзнікала і было больш грунтоўна ім растлумачана, што такое сход неабыякавых, што хочуць людзі ў беларускай дыяспары ў розных краінах. Таму гэта частка, што сёння гучала, дзякуючы Сергею, якраз яна можа пайсці і даць адказы па зместу. А што датычна лідарства, это цікавае пытанне. Я з канца 80-х у беларускім дэмакратычным руху, і мне так падаецца, што нас закінулі недзе зноў туды. Таму што мы тады прыходзілі на сустрэчы, нам канторскі прыходзілі з КДБшнікі, агентура сядала і зрывалі нам гэтыя сходы в конце 80-х. І мы не так боялись, что нас на улице закинуть. Это значит, что я умоўна при Горбачеве, там, Андропове, там, умоўна, менш боялся, чем потым нам трапіла ситуация ў 20-м годзе. Это, конечно, выключна кепска і катастрафічна для развіцця беларускай дзяржаўнасці і для дэмакратыі ў нашай краіне. І то, што зараз Пуцін з Лукашэнкай будуюць два неататалітарных рэжыма, страшных, крывавых, якія гатовы вот зараз ставіць на калені Украіну з гэтымі дурацкімі нейкімі планамі, 28 пунктаў, вот зараз все это абмяркоўваецца. Это як бы такое фон, ну, на такім фоне як бы наши вот гэты сход ідзе складаным маральным. Так вось, пра лідарства. Лідарства — это пытанне такое, можа быць, біялагічнае нават. Кто-то можа быць лідарам, кто-то можа быць просто выканаўцам вядомым. Но для мяне больш падабаецца тэрміналогія і логіка каманднага праектнага развіцця. Потому что каманда — это людзі даволі роўныя. І адзін, напрыклад, эксперт ці суперспецыяліст у нечым, ён бярэ на сябе такі напрамак. Это бярэ наступны. Але ўсё роўна вопыт паказвае, калі няма 2, 3, 5 чалавек, якія цягнуць усё, тэлефануюць, заклікаюць, нават, можна сказаць, где-то і дыпламатычна просяць кого-то. Это да пытання Зенона Станіславовича. Я, напрыклад, гатовы на одно колено стаць перад ім, каб ён сказаў: «О, давайте я там далучаюсь і працуем разам». Таму што, ну, ведаеце, складана, калі кожны там кажа: «О, у мяне там гісторыя з ім такая-то, з гэтым не сябруй, тым, значыць, не хадзі». И это все такая хитрая гульня, каб нас разлучить. Это раскольная гульня, старая технология спецслужбаў па-за спиной наплювазгать, наговорить: «Ага, это той, гэты сё». Давайте даем працу этому, кому кто там нам сказали, что он кепскі, и паглядзім, что ён зробіць. Ён нават калі і кепскі, будзе вымушаны рабіць эту працу, а мы ўжо вынікі праверым, что называется. Таму поспеху. Вядома, што я лічу, што это частка дэмакратычнага працэсу, сход неабыякавых. Я ведаў, мне пашанцавала, быў там пэўны час нават правай рукой Міколы Статкевіча в сярэдзіне 90-х нашай партыі. У меня былі пытання выбары і прэс-службы. Таму трэба змагацца за ўсіх, за кожнага беларуса, што сядзіць, за тых, і за тых, хто нават зараз в архіпелаге, Белаге там это знаходзяцца, і за іх мы будем змагацца, вот то, што Міхась кажа, там дапамагаць тым, хто ябацькі там, да? Все роўна. Это все наши люди, это все наша нацыя, і разам пераможам. Дзякую вам шчыра, Ігор. Дзякую, Ігор, табе. Дзякую. Ну, далучайцеся да каманды. Будзем плённа працаваць. Працы шмат. Ёсць думкі, я вам прапаную сваё пэўнае бачанне, тому што я працую зараз на сувязі з пэўнымі суб'ектамі, якія не прыйшлі сюды. І ў іх ёсць свае падыходы, но я думаю, што можна знайсці кампраміс. Гэта будзе цудоўна проста. Вось так мы і расцём. Крок за крокам, не абражаючы адзін аднаго. Я прапаную, сябры, зачыняць круглы стол вось такога фармату. Гэта прэс-канферэнцыю. Мы далі караценечку, магчыма, так, будзе больш пытанняў, але зноўку кажу, мы адкрытыя, нам няма чаго прыхоўваць. І мне падаецца, чым больш мы будзем прагаворваць вось гэтыя балючыя моманты, закрываць гэтыя гештальты, вось гэтыя непаразуменні, тым лепей і плённей будзе наша праца насамрэч. Кулуарна скажу, вось сёння, пакуль мы рыхтаваліся да гэтага умоўнага круглага стола, у нас ужо медыйшчыкі нашы дамовіліся з айцішнікамі, як яны будуць працаваць па платформе. Вось, мне падаецца, гэта класна, гэта круто, і вось так яно мусіць выглядаць, калі мы чуем адзін аднаго і дапамагаем. Вось я шчыра дзякую кожнаму, таму што шчыра. А есть добрая навіна зараз, ось написал правоабарончы цэнтр «Весна» в 11:02. Лукашенко помиловал 31 грамадзянина Украины. Сцвярджаецца, што гэта адбылося па просьбе Трампа. У дадзены момант гэтых людзей зараз перадаюць Украіне 11. Ці ёсць сярод тых палітвязняў, пакуль невядома. Ну, вось. Слухайце, так патрэбна сход быстрее проводить. Наступны Гэта уже стало традицией. Традиции на сходе Авриясова. Так. Што віншую. Так, ну, Илья, на я попрошу тебя, калі ласка, на своих ресурсах разместить, что в ближайший час будет проходить На сход гэтай добрай Авриясова. ноце я мару скончыць трансляцыю. Жыве Беларусь, Беларусь перадусім. Жыве вечна. Паважаныя сябры, дзякуй, што былі сёння на маім канале. Дзякуй за тое, што пісалі пытанні, дзякуй, што актыўнічалі. Вось. Ну, як заўсёды, жыве Беларусь, слава Украіне, Божа, храні Амерыку. Да пабачэння. Сёння вечарам стрым будзе, сябры. Вечарам стрым 21:30, будзе гісторыя ваяра палка Каліновскага, который трапіў на падвалы палка Каліновскага, которого там ледзь, як ён кажа, не забілі. Сёння ён будзе пра гэта распавядаць. Да пабачэння. Хутчэй за ўсё наш.